Мы ж таксама хочам шаг насустрач. Вось як бы гэта не гучала, мы хочам шаг насустрач прадстаўнікам рэжыму, скажем так. Я не кажу зараз про Лукашенко. Мы хочам нацыянальны дыялог. Мы хочам не каб Лукашенко яго памагаты размаўлялі з Еўропай, ЗША, там яшчэ з кімсьці, каб мы размаўлялі з імі. І мы гэта таксама закідваем гэтыя прапановы нашим саюзнікам. Дапамажыце нам знайсці вось пляцоўку і неяк паразумецца з рэжымам, каб абараніць нашу незалежнасць. Такія прапановы таксама ёсць. Але рэжым на гэта не пойдзе, пакуль яго не прымусяць гэта зрабіць. Што прымушае рэжым пайсці на саступкі? Гэта санкцыйны ціск, гэта палітыка ізаляцыі. І без ціску мы разумеем, і вызваленняў не было б. І таму, калі кажуць, давайте Еўропа здымайце санкцыі, можа быць, Лукашенко правіць гуманізм і вызваліць людзей. Да, мы па-за скобкамі оставляем, што будзе магчымасць набраць новых, тыя, хто з'ехаў, не змогуць вярнуцца, то бок без сістэмных змен у Беларусі, ну, пра якое пацяпленне ўвогуле мы можам казаць.